Ці час цяпер для рэформы Канстытуцыі? Мне здаецца, што канстытуцыйная рэформа не трэба з ёй бегчы. Чаму? Таму што у сітуацыі ўнутранай палітычнай турбулентнасці здзяйсняць канстытуцыйную рэформу не заўжды верна вось так наганяць яе. Але з іншага боку Лукашенка ж абвясціў яе не пасля прэзідэнцкай кампаніі, а у лютым сакавіку 2019 года, і гэта звязанае з перспектывай транзіту ўлады. Хаця у сувязі з гэтай турбулентнасцю пытання, ці патрэбны нам транзіт улады ў 25-м годзе, ці трэба, можа, яго рабіць толькі ў 30-м. З іншага боку, зараз ідзе механізм збору прапановаў, якія некаторыя з іх супярэчаць адна другой. Прапановаў даволі шмат. Я магу сказаць па рэспубліканскаму грамадскаму аб'яднанню «Белая Русь», што мы збіраем там дзесяткі, сотні тысячаў прапановаў. Вось на мінулым тыдні мы селі, паглядзелі, яны сапраўды супярэчаць адна другой. Патрэбны рэальны механізм, які б вызначыў, якія прапановы сапраўды патрэбна выкарыстоўваць і праводзіць у Канстытуцыю. З іншага боку, мы павінны не забываць, што самы галоўны прынцып усіх рэформаў – гэта не нашкодзіць. У нас ёсць базавы момант, і нам патрэбна ўжо адрывацца ад яго. Мы удасканальваць павінны сістэму, а не знішчаць яе якімі-небудзь метадамі, што не адпавядаюць нашай рэчаіснасці. Змены падчас усебеларускага сходу – гэта нармальна? Тая частка людзей, якая не давярае да гэтай працэдуры, у прынцыпе, яна не давярала да нашых электаральных працэдураў дагэтуль. Трэба гэта прызнаць. З 2001 года, пасля кожных практычна выбараў, хтосьці выходзіў і ставіў пад сумнеў іх вынікі. З іншага боку, вось калі мы кажам пра всебеларускі народны сход, гэта добры механізм, самае галоўнае, каб ён быў празрысты. І каб было надрукавана палажэнне, па якім розныя палітычныя сілы ці групы насельніцтва маглі б туды выдвигаць сваіх дэлегатаў. Я лічу, што гэта галоўнае. Больш за тое, кіраўнікі палітычных партый і рэспубліканскіх грамадскіх аб'яднанняў маглі б аўтаматычна станавіцца дэлегатамі, таму што гэта вялікія там структуры, там, як мінімум па законе не менш 1000 чалавек павінна быць у партыі. Вось. І гэта павялічыць, канешне, легітымнасць нават сярод тых людзей, якія ставяць пад сумнеў дадзеную структуру. Тыя ж рух за свабоду, грамадскае аб'яднанне, гавары праўду, грамадскае аб'яднанне, все палітычныя партыі апазіцыйнага ці прадзяржаўніцкага кшталту таксама маюць справу. Чым больш будзе пашырана прадстаўніцтва всебеларускага народнага сходу, тым больш ён будзе легітымны. На мой погляд, гэта трэба рабіць. Ці будзе працаваць змененая Канстытуцыя? Я не пагаджуся, што ў нас законы не працуюць, Канстытуцыя не працуе. Якраз сітуацыя дэманструе, што яна ўсё працуе, і больш за тое у самым мяккім гэтым сэнсе, таму што возьмем закон о міліцыі, ці там возьмем закон адміністрацыйны ці крымінальны кодекс, і шмат якіх пратэстоўцаў трэба было на крымінальныя справы рабіць. І тое, што дзяржава дэманструе гуманізм, яна дэманструе якраз тое, што яна гатова ісці на дыялог. Больш за тое, што Лукашенко пайшоў у СІЗА КДБ сустракацца, хоць я асабіста лічу, што не трэба было гэта рабіць, але ён прадэманстраваў вызначаны гуманізм. На мой пункт гледжання, сёння лепей прэзідэнту сустрэцца з усімі прадстаўнікамі палітычных партый і грамадскіх аб'яднанняў рэспубліканскага кшталту, як праўладных, так і апазіцыйных. Я лічу, журналістамі сустрэцца, абмеркаваць гэтыя тэмы. І гэта быў бы больш такі дыялог фундаментальны, чым вымалёўваць некаторых арыштаваных за ўсю гэты спектр апазіцыі. Вось. То есть мы павінны, калі кажам пра дыялог, пра дыялогавыя пляцоўкі,
мы павінны думаць пра тое, каб уцягнуць як мага больш шырокае кола. А закон трэба проста яго чытаць. Шмат хто не чытае закон і кажа, што ён не працуе. Увогуле, калі пачаліся падзеі 9 жніўня, я неаднаразова казаў па сродках масавай інфармацыі, што калі мы вернемся ў прававое поле, усе бакі, тады ў нас не будзе ніякіх праблемаў. Але пакуль бакі, як мінімум тыя, хто ідуць на масавыя мерапрыемствы, прымушаюць людзей, падбухторваюць ісці на незаконныя масавыя мерапрыемствы, а не імкнуцца арганізаваць, падаць заяўку, шмат іншага чаго зрабіць. У нас гэтага будзе праблема. Больш за тое, я лічу, што нам трэба лібералізаваць наша заканадаўства пра масавыя мерапрыемствы, таму што тое, што нам прымушаюць тых, хто ідзе на масавыя мерапрыемствы, грошы плаціць там за арганізацыю гэтага прадпрыемства. Я думаю, што падаткаплатнікі ўсе і права на сходы і акцыі маюць усе, і пагэтуль тут трэба вызваліць ад фінансавання самімі удзельнікамі акцыі ці камітэтам акцый, паслугаў там міліцыі, хуткай дапамогі і іншых службаў на гэты конт. Гвалт сілавікоў – гэта гуманізм? Давайте прызнаем адну рэч. З самага пачатку гэтай выбарчай кампаніі яна накручвалася на ўзаемны гвалт. Той булінг, які пачаў запушчаць некія там некаторыя тэлеграм-каналы, дзеля чаго ён быў запушчаны? Дзеля таго, каб выклікаць нянавісць з боку сілавікоў да пратэстоўцаў. А пратэстоўцаў пампоўвалі тым, каб яны выкарыстоўвалі тыя сродкі, коктейлі Молатава, давалі цэлыя адпаведныя інструкцыі. І мы атрымалі ўзаемны гвалт, які шмат у чым страшэнны для нас, як мінімум, тому што у еўрапейскай практыцы такога шмат, дзе можна ўбачыць. І каб гэтага не было, ты же самых журналістаў, прычым, ужо казаць шчыра, і Белту затрымлівалі, і іншых усіх падряд затрымліваюць. Каб гэтага не было, мы павінны павярнуцца да прававога поля. І ў тым ліку тыя пратэстоўцы, тыя камітэт, я не ведаю, хто арганізоўвае гэтых пратэстоўцаў. Лепш за ўсё было б і пратэстоўцам, і дзяржаве, каб хай на Кастрычніцкай плошчы гэтыя пратэстоўцы збіраліся б, законна выказвалі сваё меркаванне, а не тое, што адбываецца вось гэтыя шэсці, якія, напэўна, не задавальняюць ні саміх пратэстоўцаў, ні ўлады, ні простых грамадзян, якія апынаюцца кожную нядзелю звыклай сітуацыі, па лагістыцы, перамяшчэння па Менску. Ад каго ідзе пагроза суверэнітэту Беларусі? Я, калі быў у гэтай студыі, тут і казаў, што дадзены пытанне найбольш жорстка гучыць сёння, і як мы бачым, яно спраўдзілася, бо той ціск, які маецца прапіхванне канстытуцыйнай рэформы, як бачыцца некаторым колам, у тым ліку і Маскве, яно мае быць. Мы бачым, пасля чаго Александр Лукашенко сустракаецца з арыштаванымі. Пасля чаго змяняецца пазіцыя Менска па пытаннях падаткавай сістэмы Расіі і інтэграцыі падатковых сістэмаў. Па перамяшчэнні беларускіх грузаў з прыбалтыйскіх партоў. І гэта ўсё не адпавядае беларускім нацыянальным інтарэсам у стратэгічнай перспектыве. Пагэтуль сёння, на мой пункт гледжання, нам галоўнае знайсці кропку манеўравання. Я яго называю еўразійскага манеўравання. У нас ёсць Кітайская Народная Рэспубліка, якая пазіцыю Менска займае. Нам трэба больш актыўна з Турцыяй працаваць. Мажліва, але гэта ўжо вынікі будуць прэзідэнцкіх выбараў ў ЗША. Трэба актывізаваць тут працу з Вашынгтонам
Але мы павінны мець вось гэта манеўраванне. Я спадзяюся, што пратэстоўцы, якія выходзяць на вуліцы, яны павінны разумець, чым больш яны будуць выходзіць у такім рэжыме, а не садзіцца за стол перамоў, тым больш рызыкі для незалежнасці суверэнітэту краіны мы атрымаем. З боку ўсіх вонкавых сілаў сёння ўсе імкнуцца зрабіць сваіх контрагентаў у нас, дзякуючы канстытуцыйнай рэформе, таму што канстытуцыйныя рэформы яны разглядаюць як стварэнне інструментаў ціска ізнутры Беларусі на афіцыйны Менск, на яго міжнародную пазіцыю. І мы не павінны дапушчаць ніякіх вонкавых сілаў, як з захаду, так і з усходу. А мы можам паглядзець, што той жа Паріж, Берлін шмат у чым салідарызуюцца з Масквой на гэты конт.